хочаце заробак, як у Лукашэнкі. Ён рассакрэціў месца, дзе працаўнікі зарабляюць, як прэзідэнты. А цяпер будуць зарабляць яшчэ больш. Приглашаем нажать символическую кнопку. Помощник Александр Косінец націснуў раней. Але дыктатар не расстроіўся, бо ведае, што прадпрыемства, якое займаецца мікраэлектронікай, і так будзе зарабляць. Потребитель ваших товаров, ваших изделий деньги найдет. В данном случае Россия, которой очень нужна ваша продукция. Прадукцыя прадпрыемства патрэбная Расіі для ракетаў «Іскандер» і «Калібр», якія б'юць па гарадах Украіны. Выручка выросла в 4 раза, а экспорт в 5 раз. Каму вайна, а каму маці родная. Я про зарплату не говорю, опасаюсь, но знаю, что у вас она не меньше, чем у меня. Афіцыйна прэзідэнцкі заробак 17 тысячаў рублёў. Але, натуральна, ніхто, акрамя дырэктара, на планары столькі не зарабляе. Заробак інжынера-праграміста 2300, оптыка-механіка ад 4 до 6, сістэмнага адміністратара менш за 3000. Але гэта ўлады лічаць вялікім дасягненнем.